Малочна-таварны комплекс на 600 галоў, які зараз будуецца ў Светлагорскім раёне, стратэгічны крок у развіцці прадпрыемства «Хутар Агра». За новымі сценамі павелічэнне аб'ёмаў вытворчасці і, як следства, рост выручкі. Інвестыцыі дазволяць павысіць заработную плату работнікам і стварыць годныя умовы працы. Увогуле аб'ект складаецца з двух памяшканняў дойнага і малочнага блока, цеха сухастою раздоя і навесаў для самых маленькіх жыхароў малочна-таварнага комплексу. Паклапаціліся і аб захаванні кармавой базы. Уводзіць аб'ект плануюць паэтапна. Першая чарга пачне працаваць ужо да канца гэтага года. Зараз на гэтай пляцоўцы працуе каля 60 будаўнікоў. Кіпіць работа і на іншых будаўніцтвах. Частка новых малочна-таварных комплексаў адкрые дзверы ўжо гэтай восенню. Новыя малочна-таварныя комплексы – гэта стабільны даход для рэгіянальнага бюджэту, развіццё перапрацоўчай прамысловасці і магчымасць для экспарту. Гэта гарантыя таго, што на стол да беларусаў трапіць прадукт высокай якасці, а эканоміка рэгіёна спрацуе выключна ў плюс.